Брастаўчане ўжо убачылі самшытавы грэбень і фігурку шахматнага караля, пастанову аб ануляванні брэсцкага міра і генеральскі мундзір Мікалая I, музычную скарбонку, генеральны план крэпасці, трэбнік 17 стагоддзя. Унікальны праект краязнаўчага музея з кожным новым экспанатам выклікае ўсё большую цікавасць, як наведвальнікаў, так і саміх навукоўцаў. Это очень интересный проект, который позволяет человеку, который занимается, еще и, скажем так, получить дополнительно какие-то и знания, и удовлетворение от того, что делаешь, то, что можешь преподнести это людям и, скажем так, какие-то дать пояснения, рассказать о нем. Што будзе прадстаўлена наведвальнікам як 8-й артефакт, да апошняй хвіліны было інтрыгай. Упэўнена, можна сказаць толькі тое, што ён звязаны з гісторыяй Берасцейшчыны. Гэта юрыдычны дакумент, паводле якога Станіслаў Аўгуст Панятоўскі дае права на прыход святару Пятру Катовічу і прапануе епіскапу Владзімірскаму і Брэсцкаму Сімеону Влоцкаму прызначыць яго на вольнае месца настаяцеля грэка-каталіцкай Чаравачацкай царквы. Сёння Кобрынскі раён. Дакумент складзены на старапольскай мове. Возвращался в Москву, посмотрели, куда зайти в старом городе, и выбрали Брестский музей. Зашли сюда, а тут экскурсовод говорит, у нас открытие проекта, пойдите посмотрите. Мы не пожалели, я, наверное, напишу в Википедии об этом. Да выбару кожнага артефакта супрацоўнікі музея падыходзяць з асаблівай дбайнасцю. Акрамя гісторыка-геаграфічнай прывязкі да Берасцейшчыны, абраны артефакт не проста музейны экспанат, гэта свайго кшталту эксклюзив. Кстати, по этому документу широкая общественность видит его второй раз. Первый раз мы показывали на выставке из музейной кладовой. Это на протяжении 3 лет выставка работала. И все. Теперь мы показали, 7 дней будем показывать. А там Бог его знает, когда в следующий раз. Поэтому спешите видеть. 9-я інтрыга з цыклу 12 артефактаў будзе прадстаўлена ў Брэсцкім абласным краязнаўчым музеі ў верасні.